Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які вы, як звычайна, можете не толькі слухаць, але і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакте, на канале YouTube. 23 сакавіка беларусы асвяткавалі Дзень волі ў Гродна, 24 у Мінску, 25 працягваюць святкаваць, спадзяюся, па ўсёй краіне. Сёння мы падвядзем вынікі святкавання ў Мінску 24 сакавіка з арганізатарамі святкавання ў Кіеўскім скверы, лідарам руху за свабоду Юрасём Губарэвічам і сустаршынёй аргкамітэта па стварэнні партыі «Беларуская хрысціянская дэмакратыя» Віталём Рымашэўскім. Добрый дзень, шановнае гаспадарства. Со святом! Жыве Беларусь! Дзякуй, со святам. І давайте, можа быць, пачнем з эмоцый. Ваши адчуванні па заканчэнні святкавання менавіта ў Кіеўскім скверы. Юрась. Подвоенное адчуванне, конечно, бо калі казаць пра свята, яно атрымалася. У людзей была магчымасць прыйсці на адкрытую пляцоўку ў Мінску з чырвона-белымі сцягамі, акунуцца в эту атмасферу, паслушаць цудоўных беларускіх выканаўцаў, таксама заявіць в голас і пра важныя палітычныя рэчы, і гэтая частка была таксама прысутнічала, но атмасферу свята нам сапсавала беларуская міліцыя, і што, канешне, не дзіўна і прадказальна. Затрыманні і Змітра Дашкевіча, і Віталя Рымашэўскага на фактычна дзіцячай пляцоўцы, дзе мы для сем'яў рабілі таксама сваю праграму, сваё свята, а на вачах у дзяцей, на вачах у іх сем'яў, ну, гэта нічым іншым, як спробай брутальна сарваць мерапрыемства, назваць немагчыма. І, на шчасце, Віталь з намі тут у студыі, но Зміцер Дашкевіч па-ранейшаму знаходзіцца ў руках міліцыі. Віталь, давайте, можа быць, крыху да перадгісторыі ўвогуле арганізацыі правядзення гэтага мерапрыемства. Я так разумею, 3 дні было у вас на ўсё пра ўсё. Роўна 3 дні. Ну, да. Як ўсё ж такі справіліся? Таму што, калі казаць пра другі аргкамітэт, там, ці першы, ці як там правільна сфармуляваць, тым не менш, яны фактычна паўгады займаліся арганізацыяй пакрысе паволі, і потым у іх былі напрацоўкі. Вы? З Божага дабраславення, з чалавечай дапамогай. Народнае свята атрымалася, на народныя грошы мы пачалі не проста за 3 дні, но яшчэ і з нулявым бюджэтам. З нулявым бюджэтам мы спадзяваліся да канца, што свята насамрэч тыя, хто браў на сябе адказнасць, яны правядуць яго і ў Менску, ну і ў Гародні. І прапаноўвалі гэту пляцоўку. Калі нам стала зразумела, што ўсё, што ў Менску свята праводзіць няма каму, это было непростае рашэнне, у нас былі розныя меркаванні, таму што з нулявым бюджэтам, улічваючы там сітуацыю, стан нашых зараз дэмакратычных партыях, калі людзі ахвяруюць апошнім, і актывісты, это складана было вырашыцца на такі крок, но мы рызыкнулі, і я думаю, што ўсё атрымалася, таму што наша галоўная задача была гэта захаваць фармат. Захаваць мінулагодні фармат і нават, можа быць, у чымсьці яго дапоўніць. Інакш бы я перакананы, было б расчараванне ў людзей, што ў гэты раз у Менску нічога. Нема альтэрнатывы вось такім святкаваннем. У мінулы раз гэта была наша супольная перамога, супольнае намаганне. І нават Статкевіча, который все ж добра разумелі, што ўлады ў мінулы раз далі дазвол у цэнтры толькі таму, што яны баяліся масавай акцыі пратэсту. І, в прынцыпе, тут заслуга была ўсіх, нават тых, хто там крытыкаваў, у дадзеным выпадку тады Статкевіч гэта быў, это група людзей, которая была на плошчы там Якуба Коласа збіралася, мы іх запрашалі. Ну, тым не менш, у гэты раз агульнага аргкамітэту не было, але свята мусіла адбыцца. За 3 дні, я хочу сказаць, што нам дапамагалі, конечно, людзі, і мы знайшлі, некаторыя гурты адмовіліся выступаць, нам невядома чаму, у нас было так папярэдняя з ім дамова, але вот за гадзіну да прэсавай канферэнцыі яны адмовіліся, але знайшліся іншыя. Зато некаторыя былі, которые выступілі там, і ў Гародні, і ў Менску, я просто ўдзячны. Былі складанасці, напрыклад, з дзіцячым аніматарам, таму што, там 4 адмовілася, таму што сціплы час, кароткі час, і, некаторыя адмаўляліся, бо пужаліся. Кажуць, там будзем мітынг, там чырвона-белыя сцягі. Дзіцячы аніматар быў цудоўны, вось Таніка, которая, нага насамрэч расцягнута была, Алена прыйшла, пагадзілася там, і было цудоўнае дзіцячае свята, яшчэ калі б не псавалі яго міліцыянты. Мало было інфармацыі, некаторыя людзі, ведаеце,
не хапіла часу для распаўсюду інфармацыі, і вось тое, што пашла у панядзелак інфармацыя пра што нібыта адмовілі ўлады, там забаранілі, ну гэта давалі блогеры эту інфармацыю, таксама некаторых дэматывавала, бо людзі думалі, што свята не дазволенае, і нам яшчэ тым, хто даведаўся, прыходзілася тлумачыць, што ўсё ж таки дазволенае свята. Мы выкарысталі патэнцыял нашых палітычных структур, рассылка была масавая, там і смс-рассылка, і была рассылка праз e-mail, аб тэлефанаванне. Ну і дзякуй вам, дарэчы, дзякуй всім, конечно, незалежным СМИ, которые распаўсюджвалі інфармацыю, люди все ж таки, ну, многие даведались и пришли. Я спадзяюся, что ніхто не пашкадаваў. Я персонально всем дзякую, и шмат падзякаў учора пачуў, таксама гэта вельмі натхняльна. Дзякуй, сябры. Віталь сказаў пра тое, што важна было захаваць фармат леташні святкавання. Чаму? Вот наколькі я памятаю, палітычныя партыі, калі браць вот папярэднія гады, не летась, а папярэднія гады, іх была установка правесці мітынг, шэсце і гэтак далей. Калі гэтым разам атрымалася, што аргкамітэт з'ехаў у гародню, чаму палітычныя партыі вырашылі захоўваць фармат, а не пашлі па старынцы не вырашылі зрабіць? Ну, у мінулым годзе таксама было шмат спрэчак, ці рабіць акцэнт на палітычную частку, ці сумяшчаць это неяк з канцэртам. І я нагадаю, што сярод заяўнікаў мінулагодняга мерапрыемства на оперным было 3 структуры, якія выступілі заяўнікам і зараз. 4. При удзеле і пры падтрымцы БХД, якія фармальна не маючы юрыдычнай асобы, яны не маглі падпісаць мінулагоднюю заявку, но в этом годзе яны падпісалі заявку як фізычныя асобы на Киевский сквер. А таксама это і Рух за свабоду, і БСДП, і АГП, то есть все тыя, хто брал адказнасць за мінулы год, яны і ў гэтым годзе рабілі мерапрыемства Мінску. Таксама для нас вельмі важна, бо мы назіраем за тым, што робіць улада, што яна спрабуе мало того, что выкинуть само это мерапрыемства з Мінску, і у іх амаль атрымалася бы ў гэтым годзе, калі б мы не выступілі і не взяли на себе адказнасць. Таксама яна спрабуе знізіць палітычны накал этого мерапрыемства. Ад яго нікуды не падзецца, бо людзі, якія прыходзяць на Дзень волі, яны разумеюць, што яны ідуць не проста на нейкі канцэрт, якія проводятся и так в Беларуси, напэўна, десятками цягам года, и можно собраться недзе, но без чырвона-белых сцягоў, без выступаў, прысвечаным вострым пытанням незалежнасці, праблемам, якія ёсць, і пагрозам не толькі вонкавым, але і ўнутраным, якія ідуць ад улады. Пра ўсё гэта мы казалі на мерапрыемстве Мінска. Мы выкарысталі эту пляцоўку для палітычнага паслання. Это то, што мы планавалі рабіць у гэтым годзе так ці інакш, бо мы заявлялі, калі падавалі заявку на оперны, чаму, скажем, от было тады разыходжанне. З аднаго боку Дынама, з іншага боку оперны, бо Дынама гэта толькі канцэрт, гэта толькі музыкі, і гэта ніякага палітычнага паслання. На оперным мы планавалі рабіць все тое ж самае, што зрабілі зараз у Киевскім скверы. Ну і я нагадаю, што мы падтрымлівалі фармат канцэрта, і мы же нават заклікалі людзей ахвяраванне скідвацца на той групе, на того аргкамітэта. І мы казалі, што ну выпадку, калі б яны ладзілі канцэрт, то тады лагічна было б не ствараць канкурэнцыю, а дапаўняць гэта толькі палітычным мерапрыемствам. І ну хаця бы так, хаця ну тому што яны адмовіліся пайсці на кантакт папярэдне, да, і стварыць такі агульны аргкамітэт. Я хочу дадаць, што насамрэч у гэтым годзе было новае. І вот тое, што новае было ў гэтым годзе, мы прапанавалі, і яшчэ раз я прапаную, заклікаю людзей, мы прапанавалі не толькі адзначыць свята. Бо ведаеце, годна ушанаваць памяць папярэднікаў нашых герояў, ну, добра, але недастаткова. Важна працягваць іх справу. І мы абвесцілі, распачалі кампанію «Наш сцяг, наша мова, наша незалежнасць». Уже там тысячи людзей паставілі подпісу у падтрымку. Праз некалькі тыдняў мы анансуем мерапрыемства, на которое запросім всіх тых, хто быў, ну, хто долучыўся, хто паставіў свой подпіс у падтрымку, прынамсі бел-чырвона-белага сцяга. І мы ставім вельмі канкрэтныя мэты у гэтым годзе легалізаваць бел-чырвона-белы сцяг. У гэтым годзе прапанаваць нават у палату прадстаўнікоў внесці праект аб рэформе сістэмы адукацыі, которая ставіла беларускую мову ў роўны статус
у нашай краіне, каб прынамсі людзі маглі б атрымліваць на адукацыю. І мы распачалі збор подпісаў і распачалі кампанію за дэнансацыю пагаднення аб саюзнай дамове. Гэта вельмі важна прапанаваць людзям дзеяння. Ведаеце, калі хто б не казаў, я учора гэта не паспеў сказаць, ну сёння скажу, што хто б вам не казаў, што палітыка гэта не для вас. Я учора бачыў такія светлыя, чыстыя вочы, натхнёныя маладых людзей, дзяўчат. Палітыка гэта для вас. Калі вы не прыйдзеце ў палітыку, будут заниматься те люди, которых сегодня Лукашенко снова призначает, и наша краина застанется такой. Это важный посыл до дзеяння. И этот формат минулагодний, он вельмі придатный до этого посылу, мы его скористали, вельмі шмат людей долучилось, нават некалькі десятков волонтеров было, которые пришли за эти 3 дни и помогали нам организовывать и подписи собирать, и распаўсюджваць информацию. Летась вялікія спрэчкі былі з нагоды таго, што вось вы там устраиваеце скокі ў загарадцы. Сёлета, наколькі гэты момант прысутнічаў, наколькі вось вас спрабавалі пераканаць, што раз туды паехалі ў гародні, давайте вы тут палітыкі не устраиваеце скокі за загарадкай, а давайте вот што-нибудь іншае. Шмат ёсць аўтараў, шмат ёсць розных ідэяў, на жаль, мала хто займаецца іх рэалізацыяй. Прасцей за ўсё зайсці в Facebook ці іншую сацыяльную сетку, нешта напісаць ці нешта пакрытыкаваць. Мы ўзялі на сябе адказнасць за арганізацыю. Загарадкі, на жаль, гэта ўжо паўсядзённы атрыбут не толькі ў Беларусі, але і ў дэмакратычных еўрапейскіх краінах, бо на масавых мерапрыемствах здараюцца розныя, скажем, непатрэбныя дзеянні з боку тых жа тэрарыстычных групаў. Беларусь зазнала ў свой час таксама пэўныя рэчы, якія былі звязаны з выбухамі падчас масавых мерапрыемстваў. Таму мы глядзім на это як на пытанне бяспекі. Калі б гэта перашкаджала людзям уваходзіць з чырвона-белай сімволікай ці праносіць плакаты, якія нават дастаткова крытычныя на ўчорашнім мерапрыемстве прысутнічалі, гэта было бы ўжо іншае пытанне. Калі гэта толькі пытанне бяспекі, но яно такое ж самае, як і для любого мерапрыемства, якое ладзяць і дзяржаўныя арганізацыі Беларусі. Ну і наконт атакі. Вы все ў СМІ чыталі. На жаль, у мінулы раз гэты кантэкст в асноўным група там Міколы Статкевіча атакавала там святкаванне Дзень волі на плошчы Парижской коммуны. У гэты раз у роли Статкевича выступили, як не дзіўна, блогеры, которые казали, что там это негодное место, не трэба Бангалор, поехали все в Гародню. Мы сегодня уже на прессовой конференции сказали, и я зараз еще раз закликаю всех, мы распочинаем падрыхтоўку да святкавання Дня волі БНР-102. І мы закликаем усіх яднацца в супольны аргкамітэт. Мы закликаем у рэгіёнах, там, дзе быў поспех, а я нагадаю, што поспех, напрыклад, быў у Магілёве, там камернае было мерапрыемства, но па сутнасці... Там прадстаўнікі нашых же арганізацый, да, наших же арганізацый взяли на себе адказнасць, у наступны раз мы ім дапаможам правесці масавае мерапрыемства. Наша задача, як мінімум у 6 абласных гарадах, у наступным годзе замовіць і адсвяткаваць Дзень волі. І мы сёння закликаем усіх там, усіх, хто можа, і тых, хто арганізоўваў мерапрыемства ў Гародні, і тых, хто арганізоўваў па рэгіёнам, далучацца. Мы ўжо прымаем заявкі на ўдзел гуртоў, на фармат мерапрыемстваў. Давайте зробім сапраўды нацыянальнае свята разам. Сябры, калі не далучаецесь, калі няма аргульнага аргкамітэта, прынамсі мы тады попросім вас, каб больш не атакаваць адзін аднаго, гэта хоць проста прыстойна. Как бы не спадабаўся вам Бангалор, там, ці Кіеўскі сквер, окей, Гародня, добра. Віцебск, добра. Напэўна, это лёс беларусаў. Ведаеце, апошняе вельмі сімвалічна, што ў Гародні выступіў Вольскі, а у нас на Киевском сквере НРМ. НРМ — это мой любимый гурт, и Вольскі там любимый спявак. Вось гэта раз'яднанне, гэта трагедыя, напэўна, гэта лёс беларусаў. Надо это асэнсоўваць, надо з гэтым змагацца, перамагаючы сябе. Мы там даруем все нападкі, якія былі. Можа, я каго пакрыўдзіў, там, хай выбачыць мяне гэтыя людзі. Я думаю, надо ісці наперад. Дзякуй вялікі, мы перарвемся на невялічкую паузу. Кароткі выпуск навінаў на Еўрарадыё. Я нагадаю, што гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. У мяне ў гасцях Віталій Рымашэўскі, Юрый Губарэвіч. Працягнем праз хвіліну.
Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю ў студыі Святлана Адзінец, каротка пра асноўныя падзеі. Сёння 25 сакавіка на дзень волі грамадскія актывісты заклікаюць вывешаць бел-чырвона-белыя сцягі на балконах, у вокнах, у аўто, офісах, чапляць на заплечнікі, на вопратку і распавядаць пра іх, а таксама змяшчаць фоткі ў сацыяльных сетках. Нагадаю, што сёння 101-я гадавіна абвяшчэння незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. У нашай студыі арганізатары святкавання ў Мінску Юрый Губарэвіч і Віталій Ромашаўскі. Проста цяпер і можна задаваць пытанні. У будаўніча-мантажным управленні Мінск-Метрабуда учыніў самагубства 24-гадовы рабочы. Пра гэта Еўрарадыё паведамілі супрацоўнікі Мінск-Метрабуда. Зрабіў ён гэта з-за дзяўчыны, патлумачылі яны. Сышоў з начной змены, схадзіў у душ, памыўся, узяў кабель і засіліўся. Прадстаўніца следчага камітэта Юлія Ганчарова прокомментовала Еўрарадыё гэтую трагедию. Есть проверка по факту смерти молодого человека. Но следователи обращают внимание на то, что любые подробности в связи с тем, что там нет признаков криминального характера смерти, и учитывая позицию родственников, они не подлежат разглашению. Заявила спадарня Ганчарова. Александр Лукашенко сёння адведвае магілёўскія калгасы і просіць, каб яны працавалі па-новаму з разыначкай. Наведаў ён у прыватнасці вёску Дабрэйка Шклоўскага раёна, сельскагаспадарчае прадпрыемства «Газавік» Сіпакова. Больш навінаў на еўрарадыё.фм. Святлана Адзінец, служба інфармацыі. Еўрарадыё.фм. Яшчэ раз вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Разам з Юрасём Губарэвічам і Віталіем Рымашэўскім мы падводзім вынікі учорашняга святкавання Дня волі 2019 у Мінску ў кіеўскім скверы. Віталь, я ведаю, што заявка падавалася на 1000 чалавек. Прыйшло, не ведаю там колькі, але ўжо дакладна больш за 1000. Нейкім чынам улады ці праваахоўныя органы выставілі вам рахунак за большую колькасць людзей, увогуле у колькі, як кажуць, абышлося святкаванне? Дзіўныя падыходы з боку нашай міліцыі. Звычайна, калі на вуліцы Мінска выходзіць 5,000 чалавек на пратэсную акцыю, яны гавораць, што 500. Калі выходзіць тых жа 5000 на дзяржаўную, яны гавораць 50. Тое ж самае, нешта падобнае дзіўнае адбывалася і учора, калі на самым пачатку ўжо фактычна мерапрыемства нам сказалі: вы перавысілі 1000, у вас тут мінімум 1300. Недзе бліжэй да сярэдзіны мерапрыемства гавораць ужо 1500 як мінімум там. Нават незалежныя СМІ яшчэ тады давалі 300 ці 500 чалавек, ужо міліцыя заявляла пра 1500. Магчыма, это спроба проста на нас заработаць. Можа быць, дадатковыя выдаткі пацягнулі за сабой затрыманне Дашкевіча, вось там нейкую групу трэба было выклікаць, бо заработаць гэта азначае, што взяць яшчэ дадатковых 100 базавых адзінак. Гэта 2550 рублёў, вось это, напэўна, то, што паспрабуе з нас выцягнуць міліцыя. І асабліва дзіўна іх разлікі выглядаюць на фоне вось гэтых двух мерапрыемстваў у суботу і ў нядзелю у Гародні і ў Мінску, бо там і там заявка падавалась на колькасць да 1000 чалавек, але ў Гародні міліцыя палічыла, што там было 600, а ў Мінску в 2,5 разы болей 1500. Будзем з гэтым яшчэ разбірацца. Затрыманне Змітра Дашкевіча і, я не ведаю, як тут назваць, спроба затрымання ці затрымання... Я бы назваў это крадзеж і захоп людзей. Добра, мы пакуль і іншы аспект. Адразу у сацыяльных сетках з'явіліся каментары, вось, маўляў, затрымалі удзельнікаў дазволенага мерапрыемства, а скокі працягваюцца, маўляў, тут трэба было нешта рабіць.
варыянты, што рабіць там розныя у залежнасці ад сваіх думак і меркаванняў прапановаў, тым не менш, вось ваша пазіцыя. Наста Дашкевіч і учора пісала, і сёння нам сказала падчас стрыму ад будынку суда, што Зміцер быў бы супраць, калі б там спынілі свята, там ці пайшлі некуды там пад Акрэсціна, ці на Кастрычніцкую плошчадь намёты ставіць, як там нехта там прапановваў. Ваше вот меркаванне, ўсё ж таки... Может, и милиция на это различивала? Да, я хотел это сказать. Я думаю, что яны у тым ліку различивали, магчыма, на этой провокации. По-першае, людей запужать, потому что СМИ все написали. Я, до речи, хочу звернуть увагу, что вот, ну, попросить просто журналистов, которые наступны раз будут больш уважліва сачыць за інфармацыяй, бо на пачатку мерапрыемства мы самі попросили міліцыю вывести аднаго п'янага. Яны, в принципе, не павінны былі пускаць, але пустили п'янага, вот реально человека, и мы попросили их вывести оттуда, а написали, что кого-то затрымали. Ну, так это есть розница. Разумеется, калі бы любі не цвярозым стане пришел. Калі быў затрыманы Зміцер Дашкевич, ну, ясно, что яны различивали, по-першае, что динамика же есть, хтосьці сыходзіць, люди с детками уже посыходили под конец, да, приходили новые люди, вот некоторые адмыслова под гурты, там, под НРМ, под іншае. И яны этой информацией хотели збіць колькасць, по-першае. По-другое, магчыма, чакалі, что сапраўды будзе такая реакция, что там вот при заклік да несанкцыянаваных акцый, каб Зміцер, я перакананы быў бы супраць, ён у стріме сваім папярэдне агучыў сваю пазіцыю адназначна, ён бы быў супраць гэтага, і тое, што мы рабілі, мы спрабавалі Зміцера вызваліць, патрабавалі, в прынцыпе, мы тэлефанавалі, начальство милицейское пахавалася, я вел стримы и фотографовал тых людей, которые затрымали Зміцера Дашкевича, на ночах там жонки затрымали, и, уласна кажучи, за это стримы меня схапили, я не назову это затрыманием. Вы знаете, человека затрымліваюць, калі ему прадстаўляюцца, прад'яўляюць, за што ён затрыманы, і просяць там неду пройти. Вот так робіць в цивилизованном свете. Дашкевича схапили люди в штатском, як бандиты, на очах его дочки потягнули в микроавтобус. То же самое отбылося со мной. Падчас стріму мяне схапілі, Белсат, по-моему, там нават зафіксаваў гэта на вачах у дачкі, я нагадаю просто, ну, это просто, ведаеце, я хочу сказать, моя дачка, є таксама захворванне, при котором нельга стрессы пераносіць. Мы нават у школу не ходзім, напрыклад, калі ёсць урокі, адзін там 8:30, а другі ў 8, мы в 8 не возім, каб захоўваць рэжым. Такія рэчы, яны могуць быць небяспечныя для здароўя там і блізкіх. У Дашкевича цяжарная жонка. Это не люди. Вот люди, которые хапаюць на дзіцячай пляцоўцы, там былі іншыя дзеці, разумееце? Псіхалагічная траўма. У нармальнай краіне этих бы людей судили просто судили за этот факт, что при детях таких гвалт бесподставно уживается. Меня кинули в этот микроавтобус, отобрали мобильный телефон, скрутили, пасля я сидел в микроавтобусе, меня везли у, ну, наколькі я разумею, у кірунку Рауса, потому что по руху автобуса. Потом по рации им поведомили, что, напевно, меня завернули, потому что вернули назад, и подошел их кіраўнік, сказал, вы организатор, оказывается, и мы вас выпускаем, организуйте, але мы расцениваем то, что вот вы ведите стримы и фотографуете наших супрацоўнікаў штатскім, а трэба адзначыць, яны отворачивались, хавали твары, сапраўды. Мы расцениваем эту провокацию, вот, и калі вы еще раз будете гэта рабіць, мы вас затрымаем. Вот с таким попереджением меня выпустили. Надалей мы працягвалі, конечно, шукаць Зміцера Дашкевича и звязаться з уладамі, і урэшце Зміцер знайшоўся пасля 12 ночи на Акрэсціна, хотя это было зразумела. И, на жаль, для мяне вось яны працягваюць рабіць падарункі такія. Была уже інфармацыя, я даваў тое, што напярэдадні 25 сакавіка ў пятніцу пасля працоўнага дня мой брат быў выкліканы ў следчы камітэт, і я сам тады тэлефанаваў гэтаму следчаму, і ён сказаў, што нібыта майго брата выклікаюць дзеля таго, каб апытаць яго па забойству дзяўчыны ў Бабруйску у 89-м годзе. Майму брату было 9 год, на момант 89-го года. Вы уявляете, вот ему прислали ўрэшце повестку, сёння ён быў у следчым камітэце, ён даў подписку об неразглашении, я толькі могу сказаць про ту інфармацыю, которую ведаў до яго пахода туды, і яна зараз пацверджваецца, то есть гэта справа не скончана, я расцэньваю гэта як палітычны пераслед, як ціск на мою сям'ю, я атрымаў выклік у следчы камітэт. Я думаю, хутчэй за ўсё, по гэтай же самой справе. У 89-м годзе мне было 13, напэўна, гадоў у горадзе Бабруйску. І это, ну, в прынцыпе, гэта методы НКВД.
это методы НКВД, яны... І ведаеце, что я хотел бы сказать белорусским уладам. Насамрэч добра сказаў Дмітрий Дашкевич, вот, выступаючы на сцэне. Мы змагаемся у тым ліку за іх будучыню, за будучыню этих детей. То, что я персонально хотел, моя задача, вы пытали про эмоции, моя задача не подобляться им и, принамсі, не питать негативных эмоций нават до этих вот людей, которые по-нелюдски поступаюць, потому что гэта наша краіна, мы змагаемся за тое, каб годнае жыццё было ў тым ліку у гэтых амапаўцаў, которые сёння пазбаўляюць сваі нашчадкаў, там, сваіх дзяцей этого годнага жыцця. Яны гробяць эту краіну, топяць. Такія людзі, як Дашкевич, Зміцер, яны гэту краіну ратуюць. Тое, што было зроблена, адказнасць на гэтым ляжыць персанальна на кіраўніку МВД Шуневічу. Я не думаю, што прымались рашэнні на месцы там аб такіх вот брутальных затрыманняў. Это нясе страты іміджавыя для беларускай дзяржавы. Гэтае наступства, безумоўна, зараз будзе зафіксавана, то, што это парушэнне правоў чалавека чарговае. У Беларусі няма элементарных там норм і дэмакратыі, і это пагоршыць, не палепшыць стасункі Беларусі з еўрапейскім звязам. Ну, у мяне нават узнікае думка, што гэта робіцца наўмысна. Насамрэч, гэта злачынства. Это уже злачынства не только персонально до затрыманых, а такія дзеянні, ціск на сем'і. Ну, буду глядзець. Я, конечно, вельмі дзякую за падтрымку, за увагу СМІ, што далей будзе з маім братам. Калі будзе навіны про вынікі майго там паходу в этот следчы камітэт, што яны там хочуць, я вам таксама паведамлю. Публічнасць — это адзін з сродак, на жаль, обороны. Міністр унутраных спраў спадар Шуневіч уже неаднаразова тлумачыў у каментарыях журналістаў, што супрацоўнікі праваахоўных органаў у цывільным гэта цалкам законна, ёсць адпаведныя дакументы, аператыўная там праца і гэтак далей. Цікава просто пабачыць нейкія, можа быць, ёсць унутраныя інструкцыі, якія адмяняюць закон о міліцыі, дзе ўжо не абавязкова паказваць свой дакумент міліцыянерам. Милиционеры мусят не показывать, могут не показывать, не называться, не казать, какие претензии мают до человека, а просто вот хапать и вести у бусик. Ну и... Вчора в угле з міліцыяй была камічная сітуацыя, тому што трэба аддаць належна шэраговым супрацоўнікам, якія стаялі на рамках, размаўлялі по-беларуску, калі да іх звяртаўся. Ну, вот у меня было пару камунікацый, все отказывали по-беларуску, что приемно, как бы. Но ихнее начальство — это просто некий жах, потому что никто не захотел на себя брать отказность за то, что он проставляет. Да, я ведаю, что их створаны штаб по этому мероприемству. Никто не захотел назвать, кто у их галоўны на месцы. Хотя мы с ними подписали домову. Мы их наняли фактично за грошы арганізатараў. Там в дамове есть абавязак камунікаваць, ахоўваць грамадскі парадак, але яны прыкідваліся тут какими-то выпадковыми мінакамі, якіх просто трыщаць рацыі з кішэняў. То есть это все додаток до того, что вы сказали, что у нас просто милиция, она со структуры по ахове грамадскага парадка ператвараецца ў нейкую злачынную групоўку, якая боится людям показать свои твары и назваться, взять на себя отказность, что так, яны тут представляют уладу. Непонятно кто. До речі, одна з претензій, ну, я не ведаю, парада, может быть, была организатором, вот, з боку комментаторов пасля затрымання Дашкевича, что, маўляў, вось, калі б былі створаныя свае нейкія там дружыны по ахову парадку, то, магчыма, вот гэтага ўсяго, ну, теоретично можно было бы позбегнуть. Бойка дружина на дружину. Я вам откажу, что у нас были люди, которые отказывали за беспеку. Были люди, которые там на сцене, там, каля воходов там стояли. Ну, это же смешно. Ты Дашкевича затрымлівали, вот там были люди, побач, я стоял. Была, до речі, Ганна Канапацкая. Это немагчыма было спыніць, разумееце? Яны адразу, то же самое, калі затрымлівали мяне на вачах у людзей. І я нават не заклікаў нікога там змагацца ці адбіваць, таму што это прывяло б толькі да тых наступстваў, што яшчэ б у пастарунак кого-то забралі разам са мной, ды яшчэ напад бы да міліцыі, да, вот приписали. Это уже сур'ёзная статья, там, криминальная, нават. Это не, ну, это смешно просто казаць, калі беззброеныя люди, кидать их на узброеных, падрыхтаваных там амбалаў, это безотказно, это просто провокаторы только могут так рабіць, тем больше там были с детьми многим приходили, это было свято. И там нават и депутат была Канапацкая, ну, как бы дзеючы там с посведченнем, они яе там отштурхнули просто, и там и посведчення нікого не трэба было это, разумееце, то есть это просто, сапраўды, гэта
ну, гэта няма слова, бо законнымі гэта дзеянні назваць нельга. Такая ілюстрацыя, она толькі абазляе людзей. Я не ведаю, на што разлічваюць, конечно, это ўлады, там, на того, што яны там цалкам там зробяць там, не ведаю, кішэнную падстаўную апазіцыю, там какие-нибудь там новыя партыі пазаснуюць. Ну, разумееце, ну будзе там кішэнная апазіцыя. Ну і што? Людзі, калі апазіцыя не прадстаўляе інтарэсы людзей, калі яна залежная ад уладаў, то народ створыць іншую апазіцыю. Разумееце, пратэсты будуць стыхійнымі, і наступствы будуць нашмат горшымі. Поэтому гэта тупік, ну, вельмі шкада. З нагоды гэтых затрыманняў яны, конечно, атруцілі і сённяшні выклік майго брата ў следчы камітэт, мяне. Это, ну, самае горшае, што гэта б'е па сям'і, па блізкім. Таму што мы займаемся палітыкай, мы лідары палітычных партый, ну, але вось пераходзіць, ну, я не ведаю, нават бандыты так не робяць. Нават вось крымінальныя аўтарытэты, напэўна, там жа ёсць нейкія правілы, па которым вось сем'і дзяцей не кранаюцца. А тут гэта людзі гэта робяць. Да, вернемся да ўсё ж таки Дня волі. Юрась, я вот быў учора у кіеўскім скверы, мне падалося выдатнае святкаванне, але вот мне падалося, што вот калі б такіх кіеўскіх сквераў было ў кожным раёне Мінска, то гэта было б выдатна. Такое вот свята для аднаго сталічнага раёна, вот цэнтральнага ў дадзеным выпадку. Наколькі вот ўсё ж таки гэта магчыма? Ці ўсё ж таки вот, скажем, такое святкаванне, як кіеўскі сквер, гэта годнае такое святкаванне для сталіцы? Калі б у нас было больш часу на падрыхтоўку і калі б тыя рэсурсы, якія збіраліся ўсімі намі і тым ліку прадстаўнікамі нашых партый ахвяравались, яны не сышлі, скажем, з Менска, то можна было б зрабіць і ў кожным раёне. Чаму бы і не? Хай бы весь Мінск святкаваў. Цэнтральную пляцоўку, конечно, не далі, тады бы мы пайшлі ў кожны раён, бліжэй да людзей, прыходзілі людзі з сем'ямі з тых дамоў, якія былі вакол, яны былі задаволеныя. Што па маштабах, конечно, тут можна параўноўваць з мінулым годам і казаць, што гэта, ну, непараўнальна менш. Ну, і зноў, тыя ж прадстаўнікі міліцыі сказалі, ну, вас тут недзе там сабралось, можа, 4-я частка ад таго, што было ў мінулым годзе. Ну, добра это ці дрэнна, как бы. 4-я частка ад заяўленых мінулым годзе 50 000. І зноў тут лічбы пляшуць, как бы. Але я перакананы, што ўсе, хто хацеў прыйсці, яны смаглі прыйсці. Мало часу, мало інфармацыі, можа быць, гэта наклала свой адбітак, мало, альбо ввогуле цалкам адсутныя рэсурсы на рэкламу, это таксама наклала пэўны адбітак. Но з этого зробленыя высновы ўжо зараз пачынаем рыхтавацца до наступного года. А я вось з міцера словы расцэньваю як адказ на тое, што мы сказалі ў пачатку, што мы ствараем аргкамітэт і прымаем прапанову па сцэнары. Гэта можа быць адзін з варыянтаў сцэнара, чаму не? Святкаванне ў кожным раёне горада. Дарэчы, наконт сцэнароў усяго астатняга, тое, што вот гэтая, ну я не ведаю, такая, як это называюць у Фейсбуку, срач паміж арганізатарамі разышоўся. Адны пачалі абвінавачваць адных, другія другіх, Гродна, Мінск і гэтак далей. Наколькі гэта ўсё ж таки на імідж усіх арганізатараў Дня волі? Гэта абсалютна адмоўна сказваецца на іміджы арганізатараў. Я са свайго боку, ну, стараўся нікога не абвінавачваць, і калі там мой стрым у адказ быў, я прасіў проста хлопцаў не ганьбіць фармат святкавання ў Менску. Я падкрэслю, што я і прывёў аргумент нават. Ну, ведаеце, яны, можа, забыліся, можа, у сілу маладосці. Павел Шеремет праводзіў там шматтысячныя студэнцкія на Бангалоры, студэнцкія палітычныя канцэрты, прыязджаў Бутусаў туды. Ну, Бутусаў, я лічу, годны выступоўца, а Павел Шеремет годны арганізатар. І казаць, што, ну, адпаведна тады што? Калі ўжо Бангалор негоднае месца, значит, тыя арганізатары, которые там адмовіліся, яны лепш за Павла Шеремета, выступоўца там за Бутусава, ну не ж. І я да гэтага заклікаў. Калі, яшчэ раз кажу, калі там кагосьці там пакрыўдзіў у сваіх там каментарах, ці што, і хтосьці, можа быць, пакрыўдзіўся там, прашу у людзей прабачэння, но мы са свайго боку рабілі ўсё магчыма. Мы не ганьбілі насамрэч і не казалі людзям не едзьце ў Гародню. Такога не было. Мы казалі заўсёды, што Гародня, і зараз кажу, што Гародня гэта добра.
В наступным годзе будзе добра Віцебскі, Берасця і там іншыя гарады. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што ў нас у гасцях сёння былі арганізатары святкавання Дня волі ў Мінску. Віталій Ромашэўскі, Юрась Губарэвіч. Сёння святкаванне працягваецца. Як хто можа, як хто умее. Святкуйце, з Днём волі ўсіх. Віншуем. Зміцер Лукашук працаваў у студыі. Гэта быў сумесны стрым Еўрарадыё, Е-прамовы. Еўрарадыё. Гэта толькі актуальная інфармацыя, аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці. Мы першае рок-радыё Беларусі. Мы 24 гадзіны ў інтэрнэце і на спадарожніках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца.